Затое далёка не ўпершыню гучаў учора непрадказальнымі джазавымі акордамі каледж мастацтваў імя Сакалоўскага ў Гомлі. Джаз як сумесь афрыканскіх ды еўрапейскіх музычных традыцый, ды музычны сімвал свабоды беларусам блізкі. І, відаць, не выпадкова. Нам не хапае імправізацыі ад вольнасці, як 100 гадоў таму не хапала іх Амерыцы. Што, акрамя свабоды, яднае джазавых музыкаў сёння, даследаваў Олег Рудавусаў. Гомель заўжды вылучаўся досыць моцнымі ды разнастайнымі гуртамі, але гэтым разам, апроч ужо вядомых гуртоў Place to Be, Pink Cadillac або Wasabi Jazz Band, сваю творчасць прэзентавалі і маладыя навучэнцы музычнай студыі Драйв. Гомельскі фестываль джазу прайшоў пры традыцыйным аншлагу. Надо проводить чаще, потому что люди приходят, людей очень сложно вытащить из дома, они сидят в интернете. А вот это повод для того, чтобы встретиться, обменяться опытом. Поэтому обязательно нужно такие вещи чаще проводить. На сцэне каледжу можна было пачуць і мелодыі іншых кірункаў, ад соулу ды блюзу да ўласна джазу ў самых розных яго варыяцыях. Классическая музыка, она бывает такая вот где-то местами предсказуемая, однообразная, а джазовая музыка, ты каждую секунду не понимаешь, что будет происходить на сцене. И всегда интересно, что музыкант сыграет в данный момент. Як прызнаюцца музыкі, сёння, апроч сцэны каледжу імя Сакалоўскага ды некаторых бараў, магчымасці выступіць у маладых ды амбітных музыкаў досыць абмежаваныя. Мы, к примеру, были в Могилеве, там центр Колы есть, в Лиде есть галерея. И ребята организовывают музыкальные концерты, групп разных, там, перформансы, спектакли. То есть люди, которые этим занимаются, и которым не хватает, может быть, какой-то помощи, спонсорской, финансирования, но у которых глаза горят и руки хотят что-то делать. Вот на таких держится вся вот и андеграундная, в том числе, культура. Усім аматарам незвычайнай і нечаканай музыкі варта сачыць за афішаю, бо 31 красавіка на Сусветны дзень джазу у Гомлі пройдуць джазавыя вечары. Олег Рудавусаў, Белсат.